Доброго ранку, дзяўчынкі і хлопчыкі! Прывітанне, сябры! Вітаю ўсіх гледачоў дабраранка і запрашаю на інтэлектуальную размінку! Так-так, яна хутка ўзбадзёрыць усіх, хто яшчэ не зусім прачнуўся, хто пазяхае і плюшчыць вочы! Гэта ты пра сябе, Кася? Пакуль не ўключылася камера, ты раз-пораз пазяхала. Ой, Лёша, табе здалося, гэта не я пазяхала, а наш аператор. Раз-пораз, раз-пораз. Няправда. Я так сама чуў, што гэта ты ўвесь час пазяхала. І табе здалося, Лесік, наш аператор не выспаўся. Не выдумляй, Кася. Аператор тебе уже погрожает пальцем. А гукорежиссер за хлусню отключить микрофон. И будешь ты беззвучно раскрывать рот, как рыба в аквариуме. Не-не-не, я не сгодна беззвучно вести программу. Пробачьте, пожартовала. Признаюся, позяхала сонная перед эфиром я. Вось зараз іншая справа. Таму і прапаную пачаць інтэлектуальную размінку, каб канчаткова прагнаць рэшткі сну. Што ж, я гатова. А вы, дзяўчынкі, хлопчыкі? Ой-ой-ой, цішэй, цішэй. Чую, што і вы таксама. Пачынай, калі ласка, Лесік. Увага, першае пытанне. Гукаў якога інструмента баяўся ў дзяцінстве Моцарт? О, я адкажу. Давай. Маленький Моцарт, як і усе малыя, відаць, баяўся вельмі гучных гукаў. Да скрыпкі і клавесіна ён прызвычаюся з маленства, бо яго бацька быў скрыпачом. Здзіўлены, як добра ты ведаеш біяграфію Моцарта. А мне падабаецца яго музыка. Дык вось, прыемныя мілагучныя гукі скрыпачкі маленькаму Моцарту падабаліся, а барабан тра-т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 а будучага кампазітара палохаў. Шкада, але адказ няправільны. Як няправільны? Так добра пачала, Кася. Аднак гукаў не барабана баяўся ў дзяцінстве Моцарт. А чаго, Лёша? Відаць, гукаў трубы. Безумоўна, трубы вельмі баяўся маленькі Моцарт. Віншую, віншую, Лёша. Я амаль адгадала, барабана ці трубы. У гэтых інструментаў невыносна гучныя гукі. Гукі гучныя, аднак інструменты зусім розныя. Барабан – ударны інструмент. А труба – духавы. Так, наступнае пытанне. Увага! Назовіце аднавокага волата з міфаў старажытных грэкаў. Аднавокага? Так, аднавокі волат. Памятаеш яго? У старажытных грэкаў быў асілак Геракл, але ў яго ўсё ў парадку з вачамі. Поўны камплект адно вока і другое. Аднавокі волат – гэта цыклоп. Правільна, Лёша, цыклоп. І ў цябе ўжо 2 балы за 2 слушныя адказы. Віншую, Лёша. Але ў мяне ўсё наперадзе. Я маю на ўвазе перамогу. Паглядзім, паглядзім. Наступнае пытанне. Як называецца спартыўны пераходзячы прыз? Ведаю, кубак. Правільна, віншую, Кася, з 1-м балам. Дзякую. Я ж папярэджвала, калі канчаткова прачнуся, трымайцеся. Ну-ну. Рухаемся далей. Увага, дзе расце карлікавая бяроза? У пустыні. Няправільна. У пустыні бярозы не растуць. У тундры. Малайчына, Лёша. Карлікавыя бярозы растуць у тундры. І ў цябе ўжо 3 балы. От, паспяшалася з адказам. Дык спачатку падумай, а пасля адказвай. Працягваем. Увага, якой па ліку ад сонца ідзе наша планета? Я. Паднумаць не хочаш, Кася? Не, ведаю. Ну, давай, калі упэўнена. Першая ад сонца планета – Меркурый, другая – Венера, а трэця – наша прыгажуня блакітная зямля. Мы на ганаровым 3-м месцы ад сонца, самым зручным між іншым, дзе не горача і не холадна. Выдатны адказ, Кася. Віншую, і ў цябе зараз 2 балы. Ура! Хутка даганю цябе, Лёша. Паспрабуй. Наступнае пытанне, сябры. Хто прамаўляў такія чароўныя словы? Крэкс-пэкс-пэкс. Я, калі ласка, я! Ну, давай, Кася. Казкі і мультікі твая тэма. О, што праўда, то праўда. Крэкс-пэкс-пэкс. Казаў Буратіна, калі пазакопваў залатыя манеты, каб з іх вырасла грашовае дрэва.
Але чародійства не атрымалася. Ліса Аліса і кот Базілія ашукалі давірлівага драўлянага хлопчыка. Бліскучы адказ, Кася. Віншую, ты атрымліваеш 3-й бал. Ура! Віншую. І агульны лік нашай інтэлектуальнай размінкі 3-3. Ура! Нічыя! Перамагло сяброўства. Інтэлектуальная размінка пайшла табе на карысць, Кася. Ты ўжо не пазяхаеш і не змагаешся са сном. І сапраўды, адчуваю сябе бадзёра. Дзякуй, Лесік, за гульню. Рады, што вам спадабалася. А зараз мультіпаўза, сябры. Ведаеце, сябры, пра што я падумала, калі глядзела мультик? Про тое, што лепш не гультайнічаць? Ну, гэта само сабой зразумела, але я падумала пра васьмінога. Прабач, Кася, а пры чым тут васьміног? Як пры чым, Лёша? Дзяўчынка-гультайка з мультика не справілася са сваімі 2 рукамі. А як жа ўправляецца васьміног з 8 лапамі шчупальцамі? О, гэты галаваногі малюск не такі просты, якім здаецца на першы погляд. Акрамя 8 лап, у яго 3 сэрцы і блакітная кроў. Блакітная кроў? Ты не выдумляеш? Васьміног арыстакрат? Яго статус у падводным свеце мне невядомы, але кроў у яго блакітная. Гэта зафіксавалі даследчыкі. Здавалася б, просты галаваногі малюск. Але якая складаная ў яго арганізацыя? 8 лап, 3 сэрцы і кроў не такая, як у жывёл. Цікава і тое, што звычайны васьміног здольны мяняць афарбоўку. Праўда, ён маскіруецца пад наваколлі. Звычайная яго афарбоўка карычневая. Калі васьміног напалоханы, ён бялее. Калі разлаваны, чырванее. Усе эмоцыі адлюстроўваюцца на скуры. Але не хацела б я сустрэцца падчас дайвінгу з раз'юшаным чырвоным васьміногам. Асабліва калі ўлічыць, што васьміног драпежнік. Калі ёсць жаданне бліжэй пазнаёміцца з непадобным да іншых жывёл васьміногам, прапаную згуляць у веру-няверу. Безумоўна, ёсць! Я таксама за. Добра, я падрыхтую пытанні, а вы з тэлегледачамі пакуль паглядзіце мультик. З задавальненнем! Ну што, адпачылі? Яшчэ як! А ты, Лесік, паспеў падрыхтаваць пытанні пра дзівакоў-васьміногаў? Безумоўна, у мяне ўсё гатова. Дзяўчынкі і хлопчыкі, калі ласка, далучайцеся да нашай гульні веру-неверу. Пачынаем! Першае пытанне. Ці верыце вы, што паколькі ў васьмінога няма касцей, ён без перашкод прымае любую форму і можа нават залезці ў рыльца бутэлькі? Васьміног? У бутэльку? Ты перабольшваеш яго магчымасці. Не веру. А ты, Лёша? А я веру. Васьміног можа і блінам распластацца, і выцягнуцца ў трубачку. Правільна, Лёша. З-за адсутнасці касцей васьміногі прымаюць любую форму. Яны могуць распластацца на дне і замаскіравацца пад пясок. Могуць уціснуцца ў рыльца бутэлькі ці залезці ў вузкую расколіну ў скалах. Ого! Якія гнуткія! А ты думала! Наступнае пытанне. Ці верыце вы, што васьміногі імкнуцца жыць у гурце, бо баяцца адзіноты? Магчыма! Каму ж падабаецца адзінота? Веру, Лесік, што і васьміногі жывуць у гурце. Прынята, Кася. Ты таксама так лічыш, Лёша? Не, я не веру, Лесік. Мне здаецца, што васьміногі асцярожныя адзіночкі і вядуць абасобленае жыццё. Правільна, Лёша. Васьміногі перакананыя адзіночкі, вельмі прывязаныя да сваёй тэрыторыі. Яны вядуць млявы лад жыцця. Днём хаваюцца ў прытулку, ноччу выходзяць на паляванне. Каля дома васьмінога пануе чысціня. Яны прыбіраюць смецце, якое складваюць у асобную кучу. Бач ты іх, чысцёхі якія! Ага. І апошняе пытанне. Ці верыце вы, што васьміногі самыя разумныя з усіх бесхрыбтовых? А чаму вы і не? Мяняюць афарбоўку, залазяць у бутэльку, прыбіраюць каля сваёй хаткі. Веру, Лесік. І я веру. Васьміногі разумныя і знаходлівыя. Правільна, сябры. У вопытах даследчыкаў васьміногі паказалі інтэлект і назіральнасць.
яны открываюць слоікі і прымітыўныя зашчэпкі, складваюць кубікі і іншыя фігуры ў адпаведныя па форме адтуліны. З-за свайго высокага інтэлекту васьміногі рэдка становяцца здабычай іншых марскіх жыхароў. Я так і думала, што яны разумныя, бо ўпраўляцца з васьмю лапамі шчупальцамі гэта вам не жарты. Сапраўды, дзякую, Лесік, цікава пагулялі. А зараз давайце глядзець мультфільм. Самы час, сябры! Што ж, надышоў час развітвацца. Зусім ненадоўга, прыгожага і радаснага вам дня, дзяўчынкі і хлопчыкі. Вясёлага і паспяховага. А мы сустрэнемся з вамі зранку у нашым дабраранку.